Добры день, паважаныя аматары беларускай літаратуры. Сёння з вамі мы бліжэй пазнаёмімся з выдатным беларускім пісьменнікам Алесем Савіцкім. 8 студзеня споўнілася 100 гадоў з дня яго нараджэння. Непростое, але цікавае на падзеі жыццё выпала на долю Алеся Савіцкага. Ён нарадзіўся ў Полацку ў сям'і рабочага. У 1939 годзе сям'я пераехала ў Гродна, таму што бацька быў у гэты момант ваеннаслужачым. Да вайны Алесь Савіцкі паспеў скончыць 8 класаў школы. Горад Гродна быў заняты на другі дзень вайны. Трэцяя армія патрапіла ў акружэнне, і бацька Алеся Савіцкага знік на фронце без вестак. А матуля з дзецьмі засталася ў вёсцы, бо ўцячы ў Ленінград, як планавалі, яны не паспелі. Раніцой мы прачнуліся, па вуліцы ідуць немцы. Загарэлыя, мужныя, смелыя, так сказаць. У гаспадыні нашай, дзе мы спыніліся ў хаце, стаяў кошык з яйкамі, ён аўтаматам торкнуў у раму, адкінуў і гэтым кошык падчапіў на автомат, разумеете, и урочисто так несе. Вот это первое, что я убачил, так сказать, солдата вермахта, убачил ворога, убачил немца. У 1942 годе Алесь Савіцкий уступил партизанский отряд «Смерть фашизму». А у 1943-44 годах он был командиром подрывного отряда «Большевик». І менавіта тады упершыню сутыкнуўся са смерцю. З успамінаў Алеся Савіцкага. Разам з Сергеем Зімніцкім мы мініравалі чыгунку ў сасновым бары паміж Полацкам і Фарынава. Міну, амаль 20 кілаграмаў толу, выплаўленага з артылерыйскіх снарадаў, паставілі. Але адбегчы далёка не паспелі. Цяжка было адольваць завалы з таўчэзных соснаў, аплеценых дротам і закіданых снегам. Выбуху не чуў. Памятаю вялізнае на ўсё неба малінава-белае сонца. І ціхі, вельмі ціхі і прыгожы гул, як бомканне маленькіх званоў. Выратаваў мяне Сергей. Ён першы апрытомнеў, доўга поўзаў па снегавых гурбах, але мяне знайшоў і пацягнуў да лесу. Пасля вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў Алесь Савіцкі увайшоў у дзеючую армію. Ён удзельнічаў у баях за Польшу, за ўзяцце Берліна і быў тройчы паранены. Дэмабілізаваўшыся ў 1945 годзе, Алесь Савіцкі стаў працаваць у полацкай газеце «Бальшавіцкі сцяг». У дзяцінстве ён марыў стаць капітанам далёкага плавання. У войску атрымаў спецыяльнасць кіроўцы, але аднойчы проста апісаў некалькі эпізодаў са свайго жыцця, і яго запрасілі ў рэдакцыю полацкай газеты «Бальшавіцкі сцяг». І я першае, што спытаў яго, а какія ў вас машыны? А ён гаварыць, звычайныя, плоскапечатныя. У нас набор ручной яшчэ 45-го года. Набор. Я думаю, што мне прапануюць работу, так сказаць, шафёра. Он Каплун Давид Менделевич рассмеяўся, кажа: "Да не. Мы вам хотим предложить работу у нас. Мы прочитали то, что вы написали это. Мы дадим на новый год, до 46-й год, да, номеры, разумеете. Попробуйте". И так я начал працевать. С 1 студеня 1946 года я стал працевать у редакции Полоцкой областной газеты, разумеете, маючи 8 классов адукации довоенной. Лідсупрацоўнік, загадчык аддзела, кіраўнік літаб'яднання. 7 гадоў працы ў газеце далі Алесю Савіцкаму магчымасць назіраць і збіраць матэрыялы для сваіх твораў. У 1958 годзе Алесь Савіцкі скончыў літаратурны інстытут Максіма Горкага ў Маскве, а ў 1961 годзе аспірантуру пры гэтым інстытуце. Алесь Савіцкі пачаў пісаць падчас вайны. У 1943 годзе ён напісаў верш «На смерць сябра».
А ў 1948 годзе ён апублікаваў сваё першае апавяданне «Рыбацкае шчасце». За свой першы буйны твор, раман «Жанчына», Алесь Савіцкі узяўся толькі пасля заканчэння інстытута ў 1962 годзе. І менавіта тады ён паверыў у свае сілы як пісьменнік. У сваім першым рамане Алесь Савіцкі паспрабаваў стварыць вобраз сапраўднай савецкай жанчыны, як ён яе разумеў. Галоўная гераіня – маладая жанчына Стэфанія, кахае свайго мужа Міхася, але вымушана пакінуць яго, не вытрымаўшы яго п'янства і мяшчанскіх памкненняў. Ёй прыйдзецца самастойна гадаваць дзіця і змагацца з жыццёвымі выпрабаваннямі. Стэфанія пройдзе нялёгкі шлях станаўлення і зразумее, што ўцёкі не самы лепшы спосаб будаваць сваё шчасце за чалавека – і за сваё шчасце трэба змагацца. З цягам часу Алесь Савіцкі пачаў звяртацца да свайго ваеннага мінулага, таму што памяць пра тыя агнявыя гады назаўсёды засталася ў яго сэрцы. Напрыклад, раман «Зямля не раскажа» 1980 года. Яна ўражвае, наколькі аўтар паказаў рэалістычна пакуты мірнага насельніцтва падчас акупацыі. Пачынаецца твор з першых тыдняў вайны, са сцэны эвакуацыі насельніцтва пад бамбёжкамі з аднаго беларускага горада на Віцебшчыне. Рената, галоўная гераіня твора, разам з дзецьмі спазняецца на апошні эшалон, што вывозіў бежанцаў, і вымушана застацца ў акупіраваным горадзе. На працягу твора жанчына спазнае страту блізкіх, голад, псіхалагічны ўціск з боку акупантаў і паліцаяў, і вечны страх за дзяцей. Але нягледзячы на ўсе нягоды, Рената трымаецца мужна і ў любой, самай кашмарнай сітуацыі не скараецца і не здраджвае. Лёс жанчыны падчас вайны пісьменніка пісаў у сваёй аповесці «Земля не раскажет». Партизанному мужику, хлопцу, было больше-меньше легчей и простей. И он закинул дубальтовку за плечи, пошел в партизанский отряд и воюя. А женщине, у якой на руках, так сказать, дети, малые дети. Мой молодший брат, так сказать, он народился в 37-м годе, разумеете. Это детенок, абсолютно детенок, разумеете. И я особисто лечу, что на лёс белорусской женщины выпал самый тяжкий лёс женщины увогуле на планете Земля. Еще один роман о мужной героине «Верасы». Насте, студэнцы Московского мединститута, прыйдзецца падчас вайны на акупаванай тэрыторыі выратоўваць трох цяжка параненых байцоў. На нявопытную дзяўчыну сапраўды звалілася каласальная адказнасць. Але Наста не дае страху завалодаць сваёй душой і робіць усё, каб выратаваць параненых. У ваенных творах Алеся Савіцкага мноства герояў і безліч розных сітуацый. І вельмі часта гэтыя сітуацыі героі рэальны. Аповесць «Белая знічка». Яна расказвае аб Міколі Паўлаве, які падчас вайны пайшоў на заданне замест Галесі. Створаны атрад бальшавік, уже так сказаць, у нас група грымела падрывная, всю, разумееце. І аднойчы у мяне былі валёнкі, зваленыя ў партызанскай майстэрні, но не хватала там нейкіх квасцоў, разумееце? І яны, калі размокнуць валёнкі, яны загібаліся, як турэцкія чуні, вот на скверху. Прыйшоў начальнік штаба і гаварыць, да, над штаба, і гаварыць, што ў тебе за гэтае самае? Пазваў камандзіра хоззвода, гаварыць, ты што, не можаш падшыць яму валёнкі, так сказаць? І гэты камандзір даў каманду. И меня разули, сняли з мяне валёнкі, сказали, до раніцы табе падашьём эту кавалак автомобильной гумы и будуть валёнку. И у тую ноч под загадься на чыгунку павёў групу не я, как командир группы, а павёў Колю Павлов. И он там прикрывал отход от этой чыгунки, был смертно поранены. Его до живого не довезли до Бабынич, разумеете, и его поховали
Я от коллеги дочулся, что Колю мертвого привезли, я ускочил с хаты, побег у штаб отряда, а он уже лежал там на услоне таким, это Коля Павлов. И тогда и горко я, горко плакал. Так я уже николи не плакал у войну. И после войны так горко уже не плакал. Перу Олеся Савицкого належит книги, которые вельми рассказывают яскраво про кохание. Каханне не терпіць аніякіх парад, аніякай умоўнасці. Гэта прыгажосць душы. Як чалавек кахае, гэта і ёсць чалавек. Прыходзіць сапраўднае каханне і высвятляе ўсё жыццё, усе ўчынкі, усе словы, кожны крок на зямлі. Так пісаў Савіцкі ў сваім рамане «Толькі аднойчы». Менавіта ў гэтым творы тэма кахання стала галоўнай у пісьменніка. Алесь Савіцкі – аўтар 17 кніг. І калі яны вас зацікавілі, то прыходзьце ў бібліятэкі горада Кружаны. Чакаем вас!